У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Ось великий святар, який подавався Богу у дні життя свого, тому Пан здійснив обіцяння своє і учинив його великим у народі своїм. Гэтымі словамі антифону на ваход, дорогі брати і сестри, розпочинаємо святую імшу, переживаючи літургічний успамін святого Яна Павла II, праз його заступництва, заносимо сьогодні наші молитви до Божого трону. Падчас гэтай святой імшы я молюся за памерлага Альбіна Рудкоўскага ў 10-ю гадавіну ад яго смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным для яго. Молитве верны, таксама, як успамін, памолімся за кола жывога ружанца, святого Яна Павла II, за ўсіх, хто належыць да гэтага кола жывога ружанца, аб благастаўленні, патрэбных ласках, апецы святого Яна Павла II, а для тых, хто ўжо адышоў у вечнасць, аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным, каб годна ўдзельнічаць. На свяцейшай ахвяры перапросім Бога за нашыя правіны і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу на свяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся, усемагутны вечны Боже, Ты абраў святого Яна Павла II, каб ён кіраваў Тваім народам, навучаючы яго словам і прыкладам. Праз яго заступніцтва аховай пастыраў Твайго касцёла разам з давераным ім людам і накіроўвай на шлях вечнага збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, няхай грэх не пануе ў вашым смяротным целе, каб вам не служыць яму у пажадлівасці яго. І не аддавайце члены вашага граху, як зброю несправядлівасці, але аддайце сябе Богу, як тыя, хто ажыў з мёртвых, і аддайце Богу вашыя члены, як зброю праведнасці. Няхай грэх не пануе над вамі, бо вы не пад законам, але пад ласкаю. Дык што ж, будзем грашыць, бо мы не пад законам, а пад ласкаю? Ніколі, няўжо ж вы не ведаеце, што каму вы аддаецеся ў нявольнікі для паслухмянасці і каго слухаеце? Таго вы і нявольнікі, ці граху для смерці, ці паслухмянасці для праведнасці. Дзякуй Богу, што вы, будучы раней нявольнікамі граху, ад сэрца паслухаліся таго навучання
якому аддалі сябе. Вызваліўшыся ад граху, вы сталі нявольнікамі справядлівасці. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Допомога наша у імені Пана. Допомога наша у імені Пана. Калі б Пан не быў з намі, скажы, Ізраэль. Калі б Пан не быў з намі, і людзі супраць нас паўсталі, то яны праглынулі б нас жывымі. Калі б распаліўся іх гнеў супраць нас, дапамога наша у імені Пана. Тады б залілі нас воды, поток прайшоў бы над намі. Тады прайшлі б над намі бурлівыя воды. Благаслаўлёны Пан, які не аддаў нас, як здабычу для зубоў іхніх. Дапамога наша у імені Пана. Душа наша, як птушка, вызвалілася, сіла лоўчых. Сіла парвана, і мы ўратаваліся. Дапамога наша у імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Дапамога наша у імені Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайце і будьце гатовыя, бо Сын Чалавечы прыйдзе ў тую гадзіну, калі вы не думаеце. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Luki. Хвала Тобі, Пане. У той час Jezus сказаў сваім вучням: «Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы уварвацца ў дом свой. Будьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын Чалавечы». Тады сказаў Пётр: «Пане, гэтую прыпавесць расказваеш нам ці ўсім людзям?» Пан жа сказаў: «Хто ж ёсць верным і разумным эканомам, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі раздаваць ім у свой час меру хлеба? Шчаслівы той слуга, якога гаспадар, калі прыйдзе, знойдзе, што ён так робіць. Сапраўды кажу вам, што паставіць яго над усёй маёмасцю сваёй. Калі ж слуга гэты ў сэрцы сваім скажа: не хутка прыйдзе гаспадар мой, і пачне біць слугаў і служанак, есці і піць і ўпівацца, то прыйдзе гаспадар слугі гэтага у той дзень, калі ён не чакае, і ў гадзіну, аб якой не ведае, і жорстка пакарае яго. І спаткае яго лёс няверных. А той слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не быў гатовы і не рабіў паводле волі яго, будзе моцна пабіты. Той жа, які не ведаў і зрабіў вартае пакаранне, будзе пабіты мала. З кожнага, каму дадзена шмат, і спагнана будзе шмат з яго. І каму даручана шмат, ад таго больш і запатрабуюць». Гэта слова Пана. Слава Тобі, Христе. З'яднаныя з Христом, молімся да Айца Нябеснага праз заступніцтва святога Яна Паўла II. Молімся за папу
Льва XIV, знак єдності Костьола, каб ён сприяв лучності усіх християн. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто кіруе краінамі свету, каб яны адчынілі дзверы усіх дзяржаў Христу. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святароў, каб па прыкладзе святога Яна Паўла II яны былі цалкам адданыя Марыі для лепшага служэння Христу. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто адышоў з гэтага свету са знакам веры, за памерлага Альбіна Рудкоўскага ў 10-ю гадавіну ад яго смерці, каб яны пазналі Божую міласэрнасць. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх членаў кола жывогружанца Яна Паўла II, за вашыя сем'і, родных і блізкіх, а благословлення пецы на свяцейшай Панны Марыі і святога апекуна Яна Паўла II, а для памерлых, хто належаў да гэтага кола, аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут сабраных, каб падтрыманыя Божай ласкай, мы таксама, як святы Ян Павел II, наследавалі Хрыста. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, прымі нашыя просьбы і учыні, каб усе людзі пазналі адзінага адкупіцеля, Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Jezus nam daje zbawlenie, Jezus nam daje spokój, daje goślom swoje maleni, Jezusa slawić głos mój, Jezus moc moja, moja pieśnia i zbawlenie, wieczny władar, всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Иисус, моц моя, моя песня избавление, вечный владар, всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу святому. Боже наш Ойче, у дзень успаміну святого Яна Паўла II прымі дары Твайго народа. Учыні просім, каб ахвяра, якую складаем, прынесла большую хвалу Твайму імені, а нам дала вечнае збаўленне праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану святому Яну Паўлу II, якога Ты даў, як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, святый, святый,
Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вершинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его у любові разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усеми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважая на грехи наши,
але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Z duchem Twoim. Перадайце ближнему знак супакою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас супокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканы на вечару ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова, заховай мяне, кроў Христова, напои мяне, о, вода з боку Христова, обмый мяне. Мука Христова, умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть, от ворога злого барани мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе на веки вечные. Amen. О, Jezu, хости, песню хвалы прими, и будь прославлены теперь и навеки. О, Jezu, хости, песню хвалы прими, и будь прославлены теперь и навеки. О, Jezu, хости, песню хвалы прими, и будь прославлены теперь и навеки. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийняти нами сакрамент наповнить наше серце такою любов'ю, яка натхніла святого Яна Павла II, усьо своє життя присвятить служенню костьолу, праз Христа Пана нашого. Amen. Дякую велике всім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божие благословення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу.
Najswięciejsza hostia, wiedzi nas do niebiesnych bram, trwożać mocy nas wrożyja. Uspamarzy nas, daj silu nam, Один в Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, увала дарства свое прими. Amen. Віру в Бога Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі, і в Єсуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зайшов до отхлані, на третій день воскрес з померлих, узайшов на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, а туль прийде судити живих і померлих. Віру Духа Святого, святий Костел католицький, єдність святих, відпущення греху, воскрешення. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. О Марії без греху першородна зачатая. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи все души до неба и допоможи особливо тем, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Разважаем сегодня таємниці хвалебные, таємниця першая, у воскресения Христа. У воскресения Христа принесла усім новую надзею. З гэтага часу мець надзею не азначае ўжо чакаць нечага, што павінна яшчэ толькі здарыцца. Значыць, быць упэўненым, што гэта ўжо адбылося, бо Пану воскрос і валадарыць жывы. Мы таксама пакліканы, каб сустрэць Яго асабіста і стаць Яго абвяшчальнікамі і сведкамі, прыкладам жанчын і вучняў. У воскрос ужо Христус, Пан мой і надзея. Паўтараем сёння, просячы Яго аб адвазе, вернасці і вытрымкі ў добрым. Мы просім Яго асабліва аб супакоі, дары, які здабыў нам праз сваю смерць і ў воскресенне. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус.
Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodna zaczęta. O mój Jezu, przebacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego. Tajemnica druga – у небоушествия Христа. У Христе, узыходячем у неба, узвышается человечая натура, поставленная праворуч Бога, а вучні атрымліваюць наказ евангелізацыі свету. Больш затое Христос, узыходзячы ў неба, не аддаляецца ад зямлі. Ён укрыўся ў кожным чалавеку, асабліва найбольш няшчасным, людзях убогіх, хворых, выкінутых па-за межы грамадства, пераследаваных. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, яким отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.
Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, на веки вечные. Амин. Молися за нас, то Тебе порятунку шукаем. Захавай нас от огню пекельного, приведи усе души до неба и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібно. Таємниця третя з послання Духа Святого. Усе вони тривали однодушно у молитвах и просьбах разом с женщинами и Марией, Маті Єзусової, да и братами ягоними. Эта сцена сёння стоит перед вачами як цалкам актуальная рэчаіснасць. Усе разом пастыры і вернікі павінны засяроджваць свой позірк на найсвяцейшай панні, паслухмянай натхняльніцы першага цэнтра хрысціянскай супольнасці, прызначэнне якога несці святло Евангелия па ўсёй зямлі і да сканчэння свету. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородна зачатая. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи усе душу до неба и да поможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердность. Таємниця четвертого, небовзяття Найсвятейшей Панны Марии.
У небаўзяці Марыі раскрывае вялікую каштоўнасць і годнасць чалавечага жыцця. Бачачы прафанацыю і знявагу, якія часта спазнае у сучасным свеце, асабліва жаночае цела, таямніца у небаўзяця гаворыць нам пра звышнатуральнае прызначэнне і годнасць кожнага чалавечага цела, створанага Богам, каб яно станавілася прыладаю святасці і атрымала удзел у яго хвале. Углядаючыся ў Марыю, хрысціянін вучыцца адкрываць каштоўнасць уласнага цела і ахоўваць яго як Божую святыню, якая чакае ў васкрэсенні. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, то ў Цябе паратунку шукаем. Прабач нам грахі нашы, захавай нас, агню пекельным, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым. Таямніца 5. Укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Хрысціяне ўглядаюцца з даверам у Марыю Каралеву, што не толькі не змяншае, але хутчэй павялічвае іх сыноўскі давер да той, якая з'яўляецца іх маці. Такім чынам, хвалебны стан Марыі не аддаляе яе ад нас, але дазваляе ёй быць заўсёды бліжэй да людзей і атачаць іх апекаю. Марыя ведае пра ўсё, што адбываецца ў нашым жыцці і падтрымлівае нас мацярынскай любоўю ў жыццёвых выпрабаваннях. Узятая да хвалы нябёсаў, Марыя цалкам аддаецца справе збаўлення, каб адарыць кожнага чалавека шчасцем, якое стала яе лёсам.
Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodna zaczata. O mój Jezu, pробач nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, приведи все души до неба и да поможи особливо тем, кому найбільш потрібно. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójca, Jedyny Boże, Święta Maryja, Święta Bogorodica, Święta Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Пречистая, Macie беззаконная, Macie непорушная, Macie невинная, Macie najmilejsza, Macie najcudowniejsza, Macie dobrej rady, Macie Stworzyciela, Macie Zbawiciela, Panna najmądrzejsza, Panna chwałygodna, Panna прославленная, Panna могутная, Panna ласкавая, Panna wierna, Lustra sprawiedliwości, stolica mądrości, przyczyna naszej radości, świątynia duchowna, świątynia chwalebna, świątynia sławnej pobożności, róża mistyczna, wieża Dawidowa, wieża z kości slonowej, złoty domie, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых,
притулок грешних, сутяшальниця засмучених, успомога християнов, королева анёлов, королева патріархів, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева віровизнавців, королева паннов, королева усіх святих, королева без граху першородного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева сем'яв, королева супокою, королева Беларусі. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, даруй нам, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Молися за нас, Святая Богородица, каб сталися ми годними обіцянняў Христових. Молимся, просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела и прославное заступництво на святейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твоей обороне даемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и до всякой злой пригоды вибавляй нас завсюди. Панна хвалебна і благословлена, о Пані наша, опікунка наша, сутішальниця наша, Ти заступниця наша, Сином Своїм нас поєднай, Сину Своєму нас доручай. Тебе, Святий Юзефі, шукаємо ми порятунку у нашій недолі, звертаючися на допомогу до Твоей найсвятейшей обранницы Панны Марии, с довером просим так само от Твоей опеки. Праз любовь, якая єднала Тебе з найсвятейшей Богородицей, праз Твою айцовскую опеку, якою Ты отуляв Єзуса у дитинстві, покорно просим. Глянь ласкаво на спадщину, якою Єсус Христос здобув кров'ю Своєю, і своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Прадбачливой опекуне семьи Божией, опекуйся обранным потомством Иисуса Христа. Отхили от нас, милый Отче, усялякие помылки и спокусы. Могутный наш оборонца, приди до нас ласкаво с небесною допомогою у гэтым змаганні з сіламі цемры, і як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагарджала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і всялякіх перашкодаў. Адуля кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёй дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амен. Молимся, Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покину нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у себе плен Твоего откупления, які живеш и владарыш на веки вечные. Amen.
Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wieku jej sta, niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wieku jej sta, niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku jej sta, niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament